Сняжынкі-пушынкі, куды вы ляціце? Мяне, калі ласка, з сабою вазьміце. Ой. О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я вось вершык пра зіму вучу. Так, санкі падрыхтавала, лыжы таксама. Што яшчэ? Прывітанне, сяброўка. Прывітанне, Буслічак. Добры вечар, дзеткі. Буслік, а ты да сустрэчы зімы гатовы? Санкі, лыжы, канькі падрыхтаваў? Яшчэ не. А прыгожае зімовае адзенне, яркую шапку, шалік? Пакуль што не. А трэба было б, каб зіму парадаваць. А я вырашыў інакш яе парадаваць. Раскажаш? Я, Яначка, прыдумаў кожны дзень па зімоваму вершыку вучыць. Во! І ў апошні зімовы дзень у маёй галаве будзе. Я не магу пакуль яшчэ усе дні трох зімовых месяцаў скласці, але дакладна ведаю, што вершыкаў атрымаецца вялікая колькасць. Зараз я паспрабую падлічыць. Так, 31 дзень снежня, плюс 31 дзень студзеня, плюс 28. Салют усім! О, прывітанне! Ой, добры вечар, Цімафей. Так знянацку ты ўвайшоў, што я збілася. Прыйдзецца спачатку пачынаць. 31 плюс. А што гэта наша Яначка робіць? Лічыць, колькі вершыкаў у маёй галаве напрыканцы зімы будзе. Не зразумеў. Я, Ціма, вырашыў зіму здзівіць і кожны дзень па вершыку зімоваму вучыць. Ого! Ты сам да гэтага дадумаўся? Сам. Задума добрая. І зіме прыемна, і для памяці вельмі карысна. Усё, я падлічыла і прыдумала, што можна яшчэ і загадкі пра зіму кожны дзень загадваць. Буслік будзе вершы вучыць, а я загадкі загадваць. І атрымаецца, у апошні дзень зімы я загадаю ажно 90 загадак. А я вывучу 90 вершыкаў? Ха, здорава! Здорава! Толькі не 90, а 91 вершык і 91 загадка. Ты няправільна падлічыў, Цімафей. Глядзі, 31 дзень снежня плюс 31 дзень студзеня плюс 28 лютага. Правільна, люты самы кароткі месяц, які налічвае 28 дзён. І я гэтак лічыла. 31 плюс 31 плюс 28. Сябры мае, у лютым не заўсёды 28 дзён. Чаму гэта? Наколькі я памятаю, усе апошнія гады было менавіта так. Запомніце, адзін раз у 4 гады надыходзіць висакосны год. І што гэта значыць? Гэта значыць, што дадаецца яшчэ адзін дзень у лютым. І што? 2024 год менавіта такі висакосны? Правільна, буслічак. Атрымліваецца не 28, а 29 дзён лютага мне неабходна было лічыць? Менавіта так, Яначка. Ды гэта ж здорава! Здорава! Ты так радуешся таму, што на адзін зімовы вершык болей вывучыш. Ага, і ты таксама радуйся, бо на адну зімовую загадку болей загадаеш. І зіма будзе на адзін дзень даўжэйшая. І мы паспеем і на санках, і на каньках накатацца удосталь. Бо за адзін дзень ого-го, колькі можна паспець. А не толькі ж зіма, цэлы год на адзін дзень даўжэйшым стане. Так? Так, бо ў висакосным годзе не 365, а 366 дзён. Клас! Ля-ля-ля-ля-ля! Ой! Але калі 29 лютага надыходзіць адзін раз у 4 гады, як быць з тым, хто нарадзіўся у гэты дзень? О, У нас дзень нараджэння кожны год, а у тых, хто 29 лютага нарадзіўся, што? Адзін раз у 4 гады? Хо, бедныя. А вось і не бедныя. Лічыцца, што нарадзіцца ў такі дзень да ўдачы. Во як! Значыць, яны наадварот шчаслівыя? І ўсё ж такі, мне не зразумела, як тыя, у каго народзіны 29 лютага, святкуюць дзень свайго нараджэння. Ага, калі не високосны год, што ім рабіць, Ціма? Некаторыя святкуюць свой дзень нараджэння ў апошні дзень зімы 28 лютага. Некаторыя ў першы дзень вясны. А я б, калі б нарадзілася 29 лютага, адзначала цэлых два, а ў високосны год нават 3 дні запар. А так некаторыя з гэтых шчасліўчыкаў і робяць. І яшчэ ў кагосьці з іх ёсць адна цікавая традыцыя. Гэта якая? Колькасць свечак на іх святочным торце адпавядае не колькасці гадоў, а колькасці чатырохгоддзяў. Значыць, яны яшчэ і жартаўнікі, хто нарадзіўся 29 лютага. Атрымліваецца, што так. Але мы з размовамі пра високосны год зусім забыліся паслухаць тваю загадку, Яначка. Зможаш нам яе загадаць? Без праблем. Слухайце. Часам ён адчувае сябе няёмка, бо у яго замест носа, о, морква. На галаве красуецца вядро, а ў руках памяло. Буслічак, ведаеш, хто гэта? Хе, вядома, гэта снегавік. І давайте мы злепім у двары сабе такога сябра. Абавязкова. А зараз мультфільм глядзім. Глядзім. І пасля мультфільма усім маленькім што трэба рабіць? Да адпачынку рыхтавацца. Тварыкі і лапкі мыем, зубкі чысцім. І ў ложачках, на мяккіх падушачках і пад цёплымі коўдрачкамі уладкоўваемся. Дабранач, сябры, і прыемных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.